Асноўнай святочнай пляцоўкаю стаў цэнтральны гарадскі парк. Правесці гэты дзень разам з самымі блізкімі сюды прыйшлі шмат гаражан. Да таго ж і па-сапраўднаму летняе надвор'е спрыяла адпачынку. Настроение замечательное, праздничное. Весь год трудились для того, чтобы один день отдохнуть как следует. Настроение супер, погода супер. Все как бы способствует тому, чтобы было во всех, ну, очень замечательное, хорошее настроение. Традыцыйна ў гэты дзень словы падзякі гучаць на адрас пераможцаў абласнога конкурсу «Умельцы Брэшчыны». Медыкі, інжынеры, кандытары, рабочыя. Яны прызнаны лепшымі ў сваёй прафесіі. Нужно не забывать быть доброй, и к людям нужно относиться по-человечески и быть добросовестным работником. Вот это добро, желание помочь в первую очередь, а не стремление к какой-то славе. Сярод пераможцаў Сяргей Коўш. Свой прафесійны выбар мужчына зрабіў 3 дзесяцігоддзі таму. І за гэты час, кажа, не расчараваўся. Самое главное – делать так, чтобы люди, с которыми ты сталкиваешься, которым ты оказываешь помощь, чтобы они на тебя не были обижены, чтобы всегда мы с нашими пациентами всегда расставались добрыми друзьями, и никогда не было очень стыдно посмотреть в глаза. Заслужаныя ўзнагароды, дыпломы і прэміі ад абласнога аб'яднання прафсаюзаў. Прадстаўнікі федэрацыі адзначаюць, важна стварыць кожнаму супрацоўніку ўсе ўмовы для годнай працы, тады будуць і вынікі. Работает по генеральному соглашению. Сейчас, в этом году, уже где-то к концу года, в начале следующего года, будет заключаться новое соглашение генеральное между правительством Республики Беларусь, союзами нанимателей и Федерацией профсоюзов. В нашем объединении работают 15 отраслевых главных правовых инспекторов, которые могут оказать бесплатную правовую помощь любому члену профсоюза, ну, в принципе, и любому гражданину Беларуси, для того, чтобы проконсультировать его по вопросам трудового законодательства. Напярэдадні 1 мая абнавілася і плошча Леніна. Тут прыпісаліся новыя хвойныя прыгажуні. Елкі-хупсі высадзілі за месца старэлых дрэў. Стартаваў у першы дзень мая і брэсцкі сезон фантанаў. Яўгенія Мароз, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».